Снежень 1917 года. Менск уже заняты большевиками. На сцену беларускага з'езда падымаецца камісар Людвік Рызаўскі і патрабуе зняць нацыянальны сцяг, які вісіць над трыбунай, і замяніць яго на чырвоны. Маўляў, это же нацыянальная тряпка. Зал тады загудзеў, ужо мелася праліцца кроў. Таму пара дужых матросаў просто выносяць і выкідваюць бальшавіка з залы. З вами Катерина Водоносова ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра гарачы, вельмі гарачы усебеларускі з'езд 1917 года у халодным заснежаным Менску. Чаму гэтая падзея важная? У чым сэнс? І якія вынікі з гэтага ўсяго? Калі вы палічыце гэтае відэа важным ці цікавым, не забывайцеся пра лайк і падпіску на наш канал. Загадзя дзякуй! На пачатку 1917 года царская ўлада абрынулася. У Петраградзе часова да ўлады прыйшлі дэмакраты. Увесь той 17 год у Менску не праходзіць дарэмна. Нацыянальныя сілы, найперш эсэры і сацыялісты з грамады, у пошуку. Што ж далей? Яны арганізоўваюць цэнтры ўплыву, механіку, структуры. З тэмай незалежнасці пакуль вельмі асцярожна. Гаворка толькі пра беларускую аўтаномію ў складзе дэмакратычнай Расіі. Але, як мы ведаем, дэмакратыя на Расіі – гэта заўжды кароткая і, я б сказала, сезонная з'ява. Ужо ўвосень бальшавікі бяруць уладу ў Петраградзе і намагаюцца хуценька закапіць пад кантроль і рэшту былой імперыі. У Менску іх апорай быў савет салдацкіх і рабочых дэпутатаў і аблвыканкамзах. Господі, я абажаю савецкія абрэвіатуры. Гэта абласны выканаўчы камітэт заходняй вобласці. Каб было зразумела, там са 170 чалавек было 100 вайскоўцаў і ўсяго 3 беларусы. То бок апора бальшавікоў – гэта люмпіны і вайскоўцы заходняга фронту, нават не беларусы. Увесь гэты варушняк прыспешвае нацыянальныя працэсы. Беларускі актыў вырашаецца на мегаз'езд. Прызначаюць яго на 5 снежня. Гэта мае быць такі шырокі форум для прадстаўнікоў усёй Беларусі, каб дэмакратычна упершыню вырашыць лёс краіны. І ведаеце што? Бальшавікі нават не супраць з'езду. Окей, рабіце. А чаму? Таму што яны маюць план, каб там усё правільна прагаласавалі, падлічылі і праз гэта набыць легітымнасць і падтрымку. Ну-ну. Уражвае маштаб з'езда. Па выніку на заклік прыехаць адгукнуліся 1872 прадстаўнікі, то бок 1167 дэлегатаў з правам голасу і яшчэ 705 з дарадчымі галасамі. І гэта ўсё ва ўмовах хаосу, вайны і фронту з немцамі, які дагэтуль стаіць на захад ад Менска. Калі Сымон Рак-Міхайлоўскі, які адкрываў з'езд, казаў прысутным: «Народ беларускі, паўз вашы плечы я бачу ўсю Беларусь», гэта не былі пустыя словы. Гэта сапраўды быў народ, беларусы ад Беластока да Смаленска. Прадстаўнікі ўсіх сацыяльных слаёў, сяляне, вайскоўцы, рабочыя, настаўнікі, партыйныя, палітычныя актывісты. Быў, напрыклад, генерал-лейтенант Алексеевскі, выбраны дэлегатам ад сваіх салдатаў і беларусаў-маракоў Балтыйскага флоту. Божа, быў сам акадэмік Яўхім Карскі, які адносна нядаўна толькі вызначыў этнаграфічныя абрысы беларускага племені, палічыў, колькі нас і хто мы. А вось паэт і будучы аўтар гімна «Мы выйдзем шчыльнымі радамі» Макар Касцевіч даведаўся пра з'езд у зямлянцы сярод хваёвага лесу на Валыні. Там акурат стаяў штаб 44-го армейскага корпусу, дзе ён служыў. Саслужыўцы яму кажуць: «Давай едзь дэпутатам у Менск або ў Кіеў». І той, беларус, выбраў Менск і паехаў напрост з фронту. Касцевіч узгадвае, як на адкрыцці з'езда выступаў украінец Кавярдынскі са словамі: «Вашае гора – наша гора, вашае свята – наша свята». І сарваў апладысменты. Тут жа на пачатку была і гісторыя з бальшавіком-камісарам, якога выкінулі з залы за знявагу нацыянальнага сцяга. Але ва ўспамінах Краўцова, як вайсковага чалавека, мы можам прачытаць:
Кінулася ў вочы слабая арганізацыя. Не было рэальнай збройнай сілы, якая б гарантавала, што з'езд зможа давесці працу да канца. З'езд быў вельмі гарачым і зусім не падобным на пазнейшыя савецкія стройныя хуралы, калі ўсе рашэнні прымаюцца аднагалосна, і рэзультат ужо вядомы. Пытанні зямлі, войска, але галоўнае, ці будзе Беларусь у саюзе з Расіяй, ці яна будзе самастойнай. Тут меркаванні падзяліліся нават геаграфічна. Дэлегаты з Віленшчыны, Міншчыны, Градзеншчыны, да якіх пазней далучыліся іншыя, казалі, патрэбная свая дзяржава. Будучы прэм'ер Беларускай Народнай Рэспублікі Язэп Варонка цэлы тыдзень насіў у партфелі праект універсалу незалежнай Беларусі. А вось дэлегаты з Магілёўшчыны уперліся. Не, мы хочам быць з Расіяй. Бальшавікі там плялі свае інтрыгі, часта дзейнічалі чужымі рукамі, а ў зале моўчкі прысутнічаў, між іншым, Александр Чарвякоў, адзін з будучых лідараў БССР, жыццё якога, канешне ж, абарвалося ў 1937. Так ці інакш, нягледзячы на канфлікты, была створаная рэзалюцыя, якая складалася з 15 пунктаў пра войска, зямлю, народны кантроль над рэсурсамі, але галоўнае, з'езд стварае орган краёвай улады і бярэ на сябе адказнасць за Беларусь. Дакумент быў зачытаны дэлегатам каля 1 гадзіны ночы з 17 на 18 снежня. І толькі паспелі прыняць першы пункт, у зале ўварваліся ўзброеныя бальшавікі. Той самы камісар, якога выкінулі з залі яшчэ на самым пачатку, за ім у дрыбадан п'яны начальнік гарнізона Рамнёў, ну а далей ужо ціхары, цітушкі з вінтоўкамі ды штыхамі. І завязалася бойка нават з барыкадамі прама ў залі, са стралянінай. Старшыня з'езду Іван Серада і яшчэ 27 чалавек былі арыштаваныя. А пасля дэлегаты маршам ідуць па начным Менску да рэзідэнцыі бальшавісцкай улады. У горадзе кавалерыя, браневікі. Наўпрост можна было кіно здымаць пра тую ноч. Бальшавікі былі змушаныя выпусціць арыштаваных на наступны дзень, і тыя сышлі ў падполле. Дарэчы, ім дапамаглі чыгуначнікі, якіх у савецкіх кніжках малявалі найбольш рэвалюцыйным элементам. А так, у прынцыпе, і было, толькі гэта, паводле Лёсіка, быў пачатак не чырвонай, а беларускай палітычнай рэвалюцыі. На кароткі час у горадзе ўзнікла цікавая сітуацыя. Дзве ўлады – расійская бальшавіцкая і беларуская падпольная. Зусім хутка бальшавікі збягуць з гораду і пачнецца гісторыя Беларускай Народнай Рэспублікі з абвяшчэннем незалежнай дзяржавы без усялякіх там «але». Актыў БНР, тыя самыя Варонка, Серада, Езавітаў, Касцевіч, Краўцоў і іншыя, тыя, хто праявіўся акурат на ўсебеларускім з'ездзе. Таму, калі кажуць, што палітыкі БНР з'явіліся ніадкуль, пардон, калі нехта і атрымліваў народны мандат легітымнасці, дык толькі яны. Уся гэтая гісторыя, на маю думку, пра волю у двух сэнсах. Пра волю як свабоду. Беларусы ўпершыню масава выказаліся, сказалі сваё «я хачу». Так, іх разагналі, але з'езд запусціў далейшую механіку і працэсы, даў краіне вектар на самастойнасць. Але тут таксама і пра іншую волю. Волю абараніць свой выбар, адстаяць дэмакратыю. І акурат тут, на жаль, не дацягнулі. Чаму ўсё так атрымалася? Чаму тупая, абсалютна тупая сіла бальшавікоў, люмпінаў аказалася мацнейшай? Цікавае пытанне. Калі яно цікавіць і вас, то пішыце, мы зробім наступны відос. Альбо кідайце свае версіі ў каментарах. На сёння мы з вамі развітваемся. І давайце будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.